Знову усіх вітаю на моїм каналі. Знову усім добрий день. Добрий день, брати і сестри. Уже підходить до свого завершення перший тиждень мая. Весна, тепло уже навокал. А я вам показываю озеро Дубок в Полоцком районе, каля вёски Гвоздово. Это такое сярэдняе по памеры озера, десь прыкладна, чуть больше километра, може километр 200, оно так з паўночнага захаду і вось сюды на паўднёвы ўсход, дзе я тут купаўся. Вода тут ужо цёплая. Сёння, можа, часоў 4 таму, ці можа 3, я купаўся ў Белым возеры, каля вёскі Цінаўка. А вода холодная, нібы зіма яшчэ на двары. А тут уже теплая, амаль летняя, уже побултыхаўся, як уже мае быць. Углядзіце тут, наколькі чистая вода, белое небо, солнце яркое. Якая тут яшчэ прырода. Гамлет ляжыць, адпачывае пасля дарогі. А навокал елкі ды сосны. Амаль санаторныя ўмовы. Вось такая тут прыгажосць у Полоцкім раёне.